Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем наш пятнічны стрым з варшаўскай студыі Еўрарадыё. Абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Нягледзячы на тое, што пятніца, усе рыхтуюцца да выходных, тэма сур'ёзная. Ну, што маем, то маем. Такое жыццё і ў нас у гасцях у нашай студыі палітолог Андрэй Ягораў. Добрый дзень, спадар Андрэй. Добрый день, Зміцер. Андрей, хотел бы пачаць нашу з вами размову з тэмы, якую вы ўзнялі у сваіх допісах у Фейсбуку. Гэта так званы рэферэндум па зменах у Канстытуцыю. Вось вы звярнулі ўвагу менавіта да самой тэмы рэферэндума. Але перш чым мы больш падрабязна да менавіта рэферэндума, рэакцыі на яго беларускага грамадства і ўсё астатняе, я, может быть, крыху так бы подводзячы да тэмы. Ведаеце, вот судзячы па тым, што вот калі раней гэта сама тэма рэферэндума, змены ў Канстытуцыю, яна неяк педалявалася самім рэжымам, Лукашенко пастаянна, кожная сустрэча, да места, не да места, пра гэты рэферэндум і пра Канстытуцыю устаўляў. Зараз неяк заціхла. Можа, яны ўвогуле забыліся на яго, так вырашылі, ну вот там Москва прыціхла, беларускае грамадства прыдушылі, можа, праедзем неяк так праскочым і без гэтых зменаў. Ну, я б не сказаў, што это цалкам тэма знікла з абмеркаванняў, таму што не так даўно Лукашенко звяртаўся зноў-такі да тэмы рэферэндуму і казаў пра тое, што мы яго абавязкова там правядзем, таму што людзі патрабавалі зменаў, то вось гэтыя перамены і будуць у новай канстытуцыі. Гэта такі адказ пэўны на нібыта запыт грамадства, хаця ўрэшце сам запыт тычыўся цалкам іншага. Лукашенко вот на сёння абсолютно не по барабане, там нейкія запыты грамадства, патрабаванні людзей. Ну, нават у аўтарытарнай дзяржаве не па барабану рэакцыя людзей, адносіны людзей да ўлады. Гэты рэжым, ён балюча перажывае страту падтрымкі большасці людзей у Беларусі. І, ў прынцыпе, нармальнае функцыянаванне любой дзяржавы, як бы она не была ўладкавана, яна патрабуе лаяльнасці грамадзянаў да гэтай дзяржаве. То бок, гэта потым адбіваецца ў працоўнай этыцы людзей, адносінаў да як бы дзяржаўных інстытутаў, да супрацы з дзяржавай, просто да як бы працы, напрыклад, самой праваахоўнай сістэмы. Калі у вас грамадзяне падтрымліваюць тое, што робіць дзяржава ў сэнсе аховы правоў грамадзянаў і дзейнасці дзяржаўных службаў, гэта адная сітуацыя. Там вы можаце больш эфектыўна бароцца, напрыклад, са злачынствамі. У сітуацыю, калі грамадства у вас не лаяльнае, як бы цалкам, калі яна ўспрымае ўсе гэтыя праваахоўныя органы як варожыя, належныя чужой, ну фактычна там акупацыйнай там як бы уладзе, она не супрацоўнічае з імі і там змагацца проста з звычайнымі нават злачынствамі становіцца значна складаней. Ну тое, што і маем на сёння. Менавіта так. Асабліва пасля інфармацыі, калі там вот з'яўляецца час ад часу, калі чалавек звяртаецца ў міліцыю, ну па дапамогу, нават вот зараз пасля ўсяго, што было, і сам трапляе за краты з-за таго, што вот у яго валасы не таго колеру, у яго вот не так паглядзеў, можа не тое сказаў і сам апынуўся за краты. Хто пасля гэтага пойдзе за нейкай дапамогай? Ну вось менавіта так. Ну я б яшчэ звярнуў увагу на вось праблемы, якія ўзнікаюць там з крытычнай інфраструктурай у краіне. Там то масты рушацца, то аварыі там здараюцца, то яшчэ нешта, гэта з вадаправодам, там гэта рэгулярна, а шмат у чым такія рэчы яны трымаюцца ну просто на працоўнай этыцы саміх беларусаў. Там ім ніколі не плацілі шмат за гэтую як бы працу, але чалавек ну там добрасумленна выконваў свае абавязкі, таму што лічыў, што гэта важна там для дзяржавы і грамадства ў цэлым. Знаходзячыся ў сітуацыі, што вы нас тут рэпрэсуеце і падаўляеце, вы не даеце мне як бы жыць нам як бы нармальна, тут чаму я мушу рабіць больш, як бы, чым я ну, як бы мушу па працоўных абавязках. Гэта такая ось там італьянская забастоўка, якая не арганізаваная, просто такім натуральным чынам там можа атрымоўвацца. Таму як вы да мяне, так і я да вас. Менавіта так. І таму вось падтрымка людзей, яна як бы вельмі важна, і гэта ну, ад антычнасці, скажем так, у палітычнай тэорыі прысутнічае вось такі чыннік удзелу грамадзянаў у палітыцы і адносінаў да там гэтага ладу.
Андрей, але я не магу ніяк зразумець рэферэндум як звязаны з вяртаннем даверу грамадзянаў Беларусі, ну да прыкладу да таго да той жа міліцыі. Ну, улада ўсяляка яна пабудавана ў тым ліку на там пэўных рытуалах, якія выконваюць там людзі. І гэта ну так дзяржаўныя святы, напрыклад, якія ёсць. Гэта ну такая сімвалічная прысяга там пэўнай лаяльнасці, пэўнай памяці. Там у Беларусі гэта рознага кшталту там улада выкарыстоўвае ідэалагічныя мерапрыемствы ад лінеек там у школах да ну урэшце выбарчага працэсу, які мусіць дэманстраваць ну як бы што як бы ўсё як бы ну, там нармальна. Людзі згаджаюцца на існаванне гэтага ладу. І ў пэўным сэнсе беларуская ўлада спрабуе як бы прымусіць людзей вярнуцца як бы да выканання традыцыйных рытуалаў лаяльнасці, уступлення ў борсэмы, прафсаюзы, удзел у ідэалагічных мерапрыемствах. Як бы вы можете, конечно, не згаджацца з гэтым, але вы просто рабіце тое, што як бы мы ад вас патрабуем, а патрабуецца ну просто пакорнасць, каб усе скарыліся і рабілі так, як і на раней. І пэўным сэнсам у чым яны да сённяшняга часу не ўпэўнены, тое, што яны могуць кантраляваць ну, масавыя як бы, тыя рэчы, якія патрабуюць ну, масавага ўдзелу грамадзянаў. Таму адмаўляючыся ад масовых выбараў, яны разумеюць, што ім трэба вось нейкі рытуал вяртання сваёй легітымнасці. Яны вось жаждуць вяртання гэтай народнай любові, легітымнасці ці прынамсі пацвярджання таго, што ўсе скарыліся. І таму ім патрэбна ну, такое шоу там у выглядзе рэферэндума там ці выбараў. Ну, у выбарах яны не ўпэўненыя, у рэферэндуме ўпэўненыя больш, што яны могуць гэта арганізаваць. Таму вот, яны ідуць на пэўны такі крок. Ну добра, яны арганізавалі рэферэндум, ну, то есть не падвязваючыся пад выбары. Раней жа ж Ярмошына заўсёды казала, што ну калі вот там дойдзе да рэферэндума, то яго пад якія-небудзь выбары там мясцовыя, там парламенцкія, ну каб вот эканомія, ну і разам усё. А зараз што вот асобна вот так вот просто рэферэндум і ўсё. Ну хутчэй за ўсё так гэта можа так і здарыцца, таму што ну адклаўшы перспектывы выбараў на 23 год, ну прынамсі яшчэ не канчаткова, таму што патрэбнае другое чытанне ў парламенце, каб гэты законапраект па зменах у канстытуцыю пра выбары прайшоў, ну і быў падпісаны ўрэшце Лукашенка. Але да 18 кастрычніка ў іх яшчэ ёсць гэты час і ну пакуль што выглядае так, што яны гэта зробяць. Ну і это такі занадта доўгі перыяд, як бы атрымоўваецца да 23 году чакаць, ну як бы акту новай там сваёй легітымацыі. Таму я думаю, што рэферэндум яны будуць праводзіць у наступным годзе. Ну трэба глядзець, калі гэта ось яны паставяць. Прынамсі яны будуць гэта рабіць тады, калі будуць дастаткова ўпэўненыя ў кантролі і магчымасці маніпуляцыі гэтай палітычнай сітуацыі ў Беларусі. Контроль і маніпуляцыі. Адна справа маніпуляцыі з галасамі, там, з бюлетенямі, там, і падпіснымі лістамі. Гэта яны навучыліся вельмі добра рабіць за столько гадоў. Але контроль. Вот наколькі можна быць упэўнены, што нават пасля зачысткі фактычна тотальнай грамадзянскай супольнасці, нейкай актывістаў і гэтак далей, контроль ёсць. Ну вот кантроль выбарчай сістэмы перш за ўсё гэта кантроль дзеянняў выбарчых камісіяў і іхніх паводзінах. Я думаю, што мясцовыя выбары адкладаюцца менавіта таму, што яны ў значнай ступені не ўпэўнены не толькі ў паводзінах людзей, напрыклад, тое, што яны там прыйдуць і прагаласуюць там адпаведным, а тое, што камісіі не змогуць дастаткова пераканаўча зманіпуляваць выяўленнем волі грамадзянаў, каб паказаць патрэбныя вынікі. Таму што 20-й год гэта быў шок у тым ліку і для тых, хто фальсіфікаваў гэтыя выбары. Тыя, хто паступілі правільна, яны атрымалі ну, такую маральную перавагу і падтрымку грамадства, і гэта было вельмі важна. Тыя ж, хто як бы не па ідэалагічных матывах, не па ўласным перакананні фальсіфікаваў гэтыя выбары, а быў, ну, як звычайна, ну, вы ж у сітуацыі вы ж разумееце, і рабіў гэта, яны апынуліся пад моцным маральным грамадскім прэсінгам. І гэта шмат каго паламала ў гэтай сітуацыі. Людзі не хацелі зноўку ісці ў гэтыя камісіі, не хацелі працаваць у тым рэжыме, як гэта было звычайна, і
ўлады вот у гэтай сітуацыі не ўпэўненыя у кантролі з гэтага боку былі. Рэферэндум дае ім такія больш простую сітуацыю, дзе фактычна плануемы варыянт ён прадугледжвае, што любыя вынікі прымальныя. Прагаласуюць людзі за новую канстытуцыю і добра, пакінецца там у дзеянні старая і добра. Да? Галоўнае, каб усе паўдзельнічалі вось у гэтым маштабным шоу пацвярджэння таго, што існуючы ўлад, ён функцыянуе, там рэферэндум праходзіць, народнае выяўленне ёсць, улады гэтыя нелегітымныя, але арганізуюць гэтую працэдуру, усе ўдзельнічаюць. То бок усё функцыянуе нармальна з палітычнага пункту гледжання, для іх усе скарылі, усе пакорныя. Вось тут для гэтага патрэбна, і тут ім падаецца, што ў іх ёсць дастатковыя інструменты кантролю над гэтай сітуацыяй. Ці не падаецца вам, што вот ўсё ж такі гэта ўсё робіцца для саміх сябе і нагадвае тую ж самую таемную інаўгурацыю? Вот зрабілі вот так вот, нікога не... Затое самім спадабалася. І тут тое самае. Удзельнічаюць, не удзельнічаюць, камісіі вот стварылі, вот неяк там нешта паказалі, па БТ убачылі, як людзі нейкія ідуць на ўчасткі. І ўсё добра, вот... зроблена. Тут мне прыгадваецца такі жарт Славоя Жыжыка, славенскага філосафа, пра тое, што кароль нічым не адрозніваецца ад вар'ята, які думае, што ён кароль. Да? Розніца толькі ў тым, што аднаго людзі падтрымліваюць і сапраўды лічаць каралём, а іншага не. Таму вот такія рытуалы кшталту інаўгурацыі, чаму мы лічым яе пацешнай, і вар'яцтвам у пэўным сэнсе, таму што няма падтрымкі, то есть яна не выкананая ў сэнсе свайго рытуалу. Такія рэчы, як выбары ці рэферэндумы, яны немагчымыя без масавага ўдзелу людзей. Да? Калі гэтага масавага ўдзелу не будзе, ці ён будзе неадпаведным працэдуры, гэты ўдзел, тады будзе відавочна, што гэтыя выбары і рэферэндум фэйкавыя, да? І ніякай легітымнасці праз іх яны не ўзнаўляюць тут. Таму ім трэба тут удзел масавы. Просто каб не выглядаць вар'ятамі. І вот мне просто з аднаго боку цікава, і вот няўжо людзі, безумоўна, знойдуцца тыя, хто пойдзе, але вот масава пойдуць, будуць удзельнічаць у гэтым мерапрыемстве і галасаваць за тое, чаго яны не ведаюць і не ведаюць, чаго чакаць ад таго, што вот як яны прагаласуюць. Па сутнасці там ад людзей тут трэба толькі прыйсці, і выканаць працэдуру там, да. Магчыма, яшчэ там яны іх клапоцяць, ці людзі па праўдзе прагаласуюць, да, там не сапсуюць гэтыя бюлетэні, там яны, канешне, там думаюць пра розныя нечаканасці, якія могуць з'явіцца, але пакуль што ўпэўненыя магчымасці кантраляваць гэтыя нечаканасці. І галоўнае, каб не пераважалі тыя, хто думае найперш пра тое, што будзе там у буфеце на выбарчым участку. Тым не менш, і што вы прапаноўваеце ў гэтай сітуацыі зрабіць? Вот як мусіць беларускае грамадства адрэагаваць на заяву, што вот у нас там праз тыдзень рэферэндум па зменах у Канстытуцыі? Вось Владзімір Мацкевіч літаральна за тыдзень да сваёй пасадкі, удзельнічаючы ў круглым стале пра рэферэндум, ён там выкладваў некалькі тэзісаў, якія тычыліся у тым ліку рэферэндуму, дзе ён казаў, што гэты рэферэндум незаконны, і гэты рэферэндум трэба там сарваць, зламаць у прынцыпе. І гэта тое, што людзі могуць зрабіць. Вось зараз на першасным этапе грамадству трэба дастаткова ясна там выразіць сваё стаўленне да гэтага рэферэндуму, прычым у масавым рэжыме. І тут Мацкевіч апеляваў да той кампаніі «Свежы вецер», якая была разгорнута супраць паглыблення інтэграцыі, дзе асноўнае была публічная дэманстрацыя настрою грамадства. Такое эмацыянальнае заражэнне, у асноўным інфармацыйнага плану, якое не патрабуе
патрабуе таких там выхаду на вуліцу, такого масавага грамадзянскага дзеяння, што сёння там дастаткова абмежавана, але ўсё яшчэ інфармацыйная прастора яна з'яўляецца нашай, і там кожны з нас у сённяшняй там сітуацыі сацыяльных сетак, дзе кожны з'яўляецца і тым, хто прадукуе пэўную інфармацыю, пазіцыю, тым, хто спажывае гэту інфармацыю, мы можам арганізаваць такое калектыўнае дзеянне, дзе гэтыя настроі бачныя. І вось гэта можа прыпыніць на пэўны час гэты працэс падрыхтоўкі рэферэндумаў для ўлады, паказаць, што сітуацыя не такая, як яны сабе ўяўляюць, яны не кантралююць. І магчыма адмовіцца ад гэтага. Вось гэта першы этап, які, мне падаецца, можна зараз зрабіць. Якім чынам вось нашы абмеркаванні ў сацыяльных сетках, прычым там у якіх-нибудь суполках там ці наши допісы ў Фейсбуку прымусіць уладу адмяніць рэферэндум, тому что там Егораў напісаў у Фейсбуку, што яму не падабаецца гэты рэферэндум і змены ў канстытуцыю. Грамадскі настрой вымушаюць, яны ўлічваюць іх. Калі мы думаем, што яны цалкам не зважаюць на грамадскую думку у сваіх дзеяннях, гэта зусім не так. У адрозненні ад усіх беларусаў, якія так з жартам прасоўвалі вось гэтыя 3,97% гэты жарт пра 3% падтрымкі Лукашенка, гэта, па-першае, было важна для мабілізацыі грамадства. То бок частка людзей, яна сапраўды паверыла, што у нас ёсць татальная большасць на баку пераменаў. Гэта быў важным фактарам мабілізацыі з аднаго пункту гледжання. З іншага пункту гледжання дзяржава мела рэальныя настроі, выяўленыя праз сацыялагічныя пытанні, якія яны праводзілі. Напрыклад, пасадка бабарыка і такія жорсткія дзеянні супраць кандыдатаў былі звязаны з тым, што яны ведалі пэўныя настроі. То бок нельга думаць, што яны ігнаруюць ці могуць татальна ігнараваць настроі грамадства. Асабліва, калі яны яўна выяўляюцца. Тое, што пачынаецца як інфармацыйная хваля, кампанія, тренд праз інфармацыйную прастору і ўласныя дзеянні інфармацыйнай прасторы, яна мае пагрозу пераўтварацца у сур'ёзныя потым палітычныя наступствы для грамадства. Проста нават калі вы уявіце сабе, што вы сядзіце і вымушаныя фальсіфікаваць нейкія вынікі ці арганізоўваць гэтыя фальсіфікацыі, вы ведаеце, што ўсё ціха. Это адная сітуацыя. Іншая сітуацыя, калі вы ведаеце, ўсё не ціха. І вашыя сябры, у тым ліку у сацыяльных сетках і навокал, яны супраць гэтага. Это цалкам іншая сітуацыя палітычная і маральная для чалавека, які канкрэтна будзе адказваць за дасягненне нейкіх ідэалагічна правільных для дзяржавы вынікаў. Андрей, як бы мы не ставіліся да беларускага рэжыма, не гаварылі, што ён там чарговы раз стрэліў сабе ў нагу, адмарозіў чарговае глупства і гэтак далей, тым не менш яны вучацца, і яны таксама выдатна разумеюць, якую пагрозу для іх нясуць тыя ж самыя сацыяльныя сеткі і абмеркаванне ў іх. Ужо зараз, я чытаў паведамленне пра адну сям'ю, мужа і жонку, якую там ці не 5-ы раз запар асудзілі на суткі, а ўся віна была ў тым, што яны дасталі іх перапіску у сацыяльных сетках паміж сабой, мужа і жонкі, перапіску у прыватных меседжерах і на падставе таго, што яны там паміж сабой абмяркоўвалі, яны асудзілі, заявіўшы, што там экстрэмізм і гэтак далей, гэтак далей. Я так думаю, што далей яны пачнуць пашыраць гэтую практыку. І, адпаведна, падвядуць, што ты там што-то супраць рэферэндума кажаш, ах ты экстрэміст паганы, ну-ка быстренько накрэсціна. І людзі будуць ведаць, бачыць гэта, і нават такое абмеркаванне будуць разумець, што яно нясе пагрозу для іх свабоды, жыцця, дабрабыту і гэтак далей. Гэта так і ёсць. Па-першае, што дзяржава адчувае пагрозу, і вось гэтыя дзеянні ў інфармацыйнай прасторы, грамадскія дзеянні з'яўляюцца ўсё ж такі важнымі.
прынамсі сама дзяржава, рэагуючы такім чынам, як вы апісваеце, яна гэта выразна адчувае. Я до таго, што вось рэпрэсіямі і нават за гэта звядуць да таго, што людзі пабаяцца і будуць маўчаць нават у сацыяльных сетках по такім пытанням. Зараз яно ж так вот і як бы развіваецца, што страх як бы накопліваецца ў людзей, там як бы там вот творцы кажуць пра немагчымасць творчага выказвання публічнага нават у гэтай сітуацыі. Але тут нас выратоўвае пэўным чынам там масавая механіка, да? Што яны не могуць пакараць кожнага, гледзячы на ўсе свае заявы пра тое, што кожны будзе пакараны, мы ж разумеем, што ну, ось, тыя мільёны людзей, якія пратэставалі там розным чынам і перапошчваючы штосьці, і кажучы, і выходзячы на вуліцы, і удзельнічаючы ў дваравых там розных мерапрыемствах, і не падпісваючы лісты, і так далей, як бы усе яны ну, не могуць быць пакараныя. Нават калі мы ўлічым, што як бы на сённяшні час ну пакарана ну хай там 30 000 чалавек, то гэта ну далёка не там не мільён як бы людзей, якіх мы толькі ў Мінску назіралі там хіба, да? І вось гэтае масавае дзеянне яно не дае ім магчымасці як бы пакараць усіх. Нас можа выратаваць толькі вось агульнае як бы ў адзін дзень, калі как бы хочаце вось арганізаваны дзень. І такое яшчэ ў прынцыпе магчымае. Такім чынам зараз галоўнае, ну на ваш погляд, што беларускае грамадства ў сённяшніх умовах, якія яны пастаўленыя, можа зрабіць, каб супрацьстаяць рэферэндуму, зменам у канстытуцыю, якія з імі не ўзгаднілі, іх меркаванне на гэты конт не спыталіся, толькі вось такім выказваннем гэтай незадаволенасці ў сацыяльных сетках, у абмеркаваннях, там недзе там в эфірах незалежных СМІ. Ну пакуль што я думаю, што так, што галоўнае дзеянне зараз гэта вось грамадскае дзеянне ў інфармацыйнай прасторы як бы ў сацыяльных сетках, і калі гэта будзе дастаткова масавым, то мы можам ну сама якасць як бы зменіцца. У пэўным сэнсе як бы мы пабачым, што з гэтага атрымаецца, бо калі ну гэта будзе ну дастаткова там выразна, гэта можа змяніць і як бы самі па сабе грамадскія настроі адносна там страху, там супраціву, там грамадскай барацьбы як бы ў Беларусі сёння, што пакуль што як бы ну дзе дамінуе ну такая там поўная дэматывацыя як бы людзей. Вось вярнуць сабе праз такого кшталту ну калектыўнае дзеянне ну такую там годнасць там грамадзянскую тут у гэтай сітуацыі як бы вярнуць ну там іншы дух супраціва, гэта таксама как бы ёсць адной з задач у такой кампаніі. Мне просто падаецца, што стаўленне да самой канстытуцыі за апошнія гады, яно у беларусаў да такога ўжо нуля апусцілася, таму што яно бачыць, як беларускі рэжым шмат гадоў ставіўся да канстытуцыі. Вось нібыта асноўны закон, але і адпаведна такое же стаўленне і зараз. Ну зменяць яны ў этой канстытуцыі, якую ўсё адно ніхто не выконваў раней, а зараз калі інагда не да законаў, так тым больш. Ну зменяць, напісаў было адно, зараз другое, розніца-то. Ну вот у гэтым-то розніцы няма насамрэч, таму што ўладам ну як бы уласна ўсё роўна. Я таксама падкрэсліваў гэтага, што нават калі там новая канстытуцыя змяняе паўнамоцтвы прэзідэнта, дэ-факта гэта нічога не змяняе, таму што галоўны той, у каго ў руках ружжо. Як бы ружжо ў іх, як бы яны могуць неабмежавана прымаць гвалт, і нефармальныя структуры ўлады будуць дзейнічаць там дэ-факта, нягледзячы на тое, што там напісана ў канстытуцыі. Як бы галоўным ўсё роўна як бы як яны плануюць застанецца Лукашенка. Таму тут увагу трэба накіроўваць не як бы на там канстытуцыю там, да, а на сам вось гэты як бы акт як бы змены, да, дзе нелегітымныя ўлады ўцягваюць нас у як бы пераканстытуяванне ўласнай дзяржавы, да, як бы удзел у масавым палітычным дзеянні, дзе нібыта народ
пераўсталёўвае як бы нормы жыцця ў як бы ў новай канстытуцыі. То бок нас ну как бы кідаюць па-крупнаму, падсоўваючы фэйкавыя тэксты, якія там ясна как бы не працуюць, арганізуючы незаконныя працэдуры, арганізаваныя незаконнымі ўладамі. І тут вот як бы мы можам альбо як бы паўдзельнічаць у гэтым, падыграць, так бы мовіць, альбо пракінуць іх. Ну вот я думаю, што як бы пракінуць як бы і зламаць вось гэтую машынку, яна з'яўляецца ну больш палітычна рацыянальным з грамадзянскага пункту гледжання дзеяннем. Ну, пракінуць іх аднымі выступамі і абмеркаваннямі ў сацыяльных сетках, мне падаецца, недастаткова. Не, То есть конечно, вы не. вядзеце ўсё па выніку да таго, што как бы байкот, не ўдзел, не Вот хадзіць на выбарчыя ўчасткі. я не ўпэўнены, што гэтая тактыка як бы мае свае перспектывы, там, байкот не ўдзел. Я кажу пакуль што как бы пра задачу, пра тое, што гэтую машынку трэба зламаць. І злом гэтай машынкі мы можам думаць як бы пра байкот як пра адзін з інструментаў гэтага злому, таму што сама сітуацыя па змену рэферэндума канстытуцыйна, працэдурна, нават яны не будуць парушаць гэтую як бы працэдуру, яна патрабуе таго, каб палова людзей ад зарэгістраваных у спісках выбаршчыкаў прыйшлі як бы і прагаласавалі. І вось гэта там будзе там жорстка кантралявацца ад спісачная колькасць выбаршчыкаў. Зараз у нас ёсць там дастаткова шмат тэхналагічных інструментаў, у тым ліку і праз дзеянні кіберпартызанаў, якія там узламваюць базы, ведаць, колькі ў нас там фактычна выбаршчыкаў як бы ў краіне, ці ёсць, ці не ёсць яўка спісачнай колькасці. То бок гэта падвышае нашыя шансы праз неяўку паказаць ну, зрыў гэтага рэферэндуме. Але гэта не адзіная опцыя. Людзі могуць як бы прыйсці і, напрыклад, зрабіць гэты бюлетень несапраўдным. Падставіць там не адну адзнаку, там, а дзве адзнакі. Там, да? І тое самае размясціць гэта на голасе. Да? Скарыстаўшы магчымасці агітацыйнай кампаніі, як бы магчымасці сламаць сам па сабе там рэферэндум. То бок я пакуль як бы не ведаю, якая тактыка там будзе эфектыўнай. Яна будзе эфектыўная тады, калі у гэтым паўдзельнічае большасць людзей. Та? А для гэтага трэба ну, пэўная кансалідацыя палітычных актараў на падставе таго, што менавіта трэба як бы рабіць. Таму што як звычайна ну, калі не будзе там згоды і масавасці гэтага ўдзелу, то ні тое не спрацуе. Да? Таму вот я б адразу не казаў там, ну, байкот, там, не. Сарваць, так. Якім шляхам, ну, трэба падумаць. Ведаеце, Андрей, вот ўсё вы выдатна гаворыце, но мне падаецца, ўсё ж таки это маё меркаванне, можете яго как бы не каментаваць у тым сэнсе, што мне падаецца, што ім зараз так усё вот как бы каб картинка была прыгожая, вот ўжо на гэта не звяртаюць увагі, потому что зробяць як зробяць, укінуць пачкамі, што трэба, паставіць лічбу, якая патрэбна, потым выйдуць азаронак с мукавозчыкам, паціснуць адному руку і скажуць: а вы ўсё ў роце, это вы фашисты, вы ўсё тут самі падманваеце, а у нас ўсё чэсна, празрыста, і 12,5 мільёнаў прагаласавала за змены ў рэферэндум. Вот, і ўсё, і не дакажаш, што 12,5 мільёнаў беларусаў у Беларусі не жыве. Опять вы ўсё ў роце. Ну, самае цікавае, што вось мы ж гэта ведаем. Прычым ведаем дакладна, што яно вот так і будзе. Ну, там, плюс-мінус нейкія дэталі там гэтага. Але сітуацыя ў тым, каго мы пераконваем. Калі мы іх хочам пераканаць, ну, то ясна, як бы мы іх не пераканаем. Калі мы хочам пераканаць грамадства, як бы, то это іншая задача. То бок выбары 2020 года показалі, што не гледзячы на тое, што яны роўна тое самае зрабілі, як вы зараз распавялі, грамадства не паверыла ў тое, як бы, што выбары адбыліся і Лукашенко набраў большасць. Да? Просто яно не паверыла, яно як бы лічыць, што выбары былі сфальсіфікаваныя, ўлада нелегітымная. Тое самае трэба як бы зрабіць і зараз. То бок не даць ім зноў як бы адчуць вось гэтую, атрымаць гэтую легітымнасць, зноў, каб людзі як бы пацвердзілі яшчэ раз, як бы што як бы у іх няма ўлады, у іх няма фактычнай легітымнасці. Андрей, я крыху можа іншыя нюансы яшчэ хочу закрануць, там как бы мой любимый мазоль, на яго наступілі тут днямі.
Вот вы про тое, што Лукашенко ўсё-таки імкнецца нейкім чынам дамагчыся падпарадкавання, лаяльнасці, вось гэта адзінства беларускага народа у выглядзе пакланення адзінаму, і гэтак далей. І зараз прагучала такая заява, што трэба нам ўсё ж такі дзяржаўную ідэалогію, там 1000 штучнага тавара ў выглядзе ідэолагаў. Я просто прачытаў заметку на гэтую тэму у адной з расійскай нейкім СМІ, ці то газета.ру, ці то дзе, не памятаю ўжо. Но яна была азаглаўлена так, што Лукашенко шукае беларускую нацыянальную ідэю. Так вось, гэты пошук і спроба ўсё ж таки на 30-м году існавання незалежнай Беларусі нейкую ідэалогію стварыць, знайсці, сфармуляваць. Гэта што? Гэта просто спроба дамагчыся кнутом ідэалагічным з дапамогай штучных ідэолагаў, лаяльнасці і пакорлівасці, ці сапраўды пошук нейкай нацыянальнай лукашэнкаўскай ідэі? Ну не, канешне, у сэнсе зместа нейкай ідэі яны нічога не шукаюць. То есть змест гэты там дастаткова просты, то есть зместам ідэалогіі беларускай дзяржавы з'яўляецца лаяльнасць. Што б там не пісалі у саміх падручніках пра другую сусветную вайну ці іншае, гэта проста культываванне лаяльнасці. Вы спяваеце гімн не таму, што мусіце верыць у словы, якія там напісаныя у ідэю, якая там выкладзеная, што мы беларусы мірныя людзі і там з братнюю Русю кудысьці хадзілі там, да? Вы мусіце просто гэта спяваць, бо гэта такі рытуал прысягі. Гэта як паклон прэзідэнту, да? Галоўнае біць паклоны, не важна у гэтым сэнсе, якія словы, які змест вы там паўтараеце. І тут вось гэты змест у іх абмежаваны, ім няма адкуль узяць толковы змест. Да? Савецкая ідэалогія, яна існавала, таму што на яе працавалі шмат таленавітых людзей, была вельмі моцная філасофская такая база для стварэння гэтага. У беларускай дзяржавы просто няма нічога параўнальнага, каб ствараць такого кшталту ідэалогію, ідэю для сябе і гэтак далей. Таму яны запазычваюць там розную ерунду, але нават творча перапрацаваць гэта, каб гэта было не смешна, яны не ўмеюць. Андрей, на заканчэнне ўсё ж таки ваш прагноз на развіццё сітуацыі далейшае. Я просто читаю сённяшнія ўжо навіны пра ператрусы у праваабаронцаў у рэгіёнах, пра ліквідацыю бацькаўшчыны і іншае ўсё гэта такое. Калі ўжо закончыцца? Ці не закончыцца ніколі, а пойдуць як у 30-е гады шукаць, кліпаць справы даярак, шахцёраў, акадэмікаў, лекараў? Я думаю, што гэты тренд ён прысутнічае і будзе развівацца. Але ўсё ж такі свой базавы такі прагноз, які я выказваў і ў вашых перадачах, які даваў яшчэ ў жніўні мінулага году, я не мяняю. З моманту усталявання надзвычайнага становішча, вось гэтай такой квазі-таталітарнай сістэмы, якая змяняе нават сутнасць такого мяккага аўтарытарызму, умоўна, у Беларусі з моманту усталявання надзвычайнага становішча, это 2 гады, яны прыкладна будуць мець рэсурсы на ўтрыманне і падтрыманне гэтай сістэмы. Але далей гэтыя рэсурсы будуць вычарпаныя, яны будуць пайсці альбо на нейкія крокі па лібералізацыі, альбо будзе нейкая катастрафічны злом гэтай сістэмы, узнаўленне сістэмнага крызісу, а-ля перабудова у Савецкім Саюзе, якая абваліла усё літаральна. І мы можам сутыкнуцца з такой сітуацыяй у Беларусі, якая дрейфуе дамаль карткавай сістэмы, валютнага фінансавага крызісу ў краіне, развалу крытычнай інфраструктуры і гэтак далей. Але у іх пэўная перспектыва кароткатэрміновая утрымання гэтай сітуацыі за кошт проста сілы і канцэнтрацыі рэсурсаў ёсць.
Але потым наступае, ну, калі хочацца, стомленасць матэрыялу. Ну, вот яны не змогуць это трываць болей. У мяне просто ёсць пэўныя перасцярогі, што вот вы кажаце, але праз гады праз два яны сутыкнуцца з праблемамі, але ці беларускай дзяржавы гэта будуць праблемы, ці застанецца яна да таго часу, бо праз 2 гады гэта тыя вот саюзныя праграмы ці дарожныя мапы, і чаго чакаць, ці не будзе ўжо гэта праблемы паўночна-заходняй губерніі Расійскай Федэрацыі. І вось гэта яшчэ адна вельмі важная для беларускага народу праблема. Гэта як бы пытанне незалежнасці там і страта незалежнасці. Я лічу гэта там крайне важным, і таму любыя вось гэтыя спробы пайсці далей па шляху інтэграцыі, якімі б яны ну смешнымі пакуль што там не гучалі, тому што мы бачым, што тое, што падпісаныя публічна выкладзеныя, яна нам мала чым адрозніваецца ад дэкларацыяў там 20гадовай даўніны, якія там вельмі фармальныя, ні да чаго не вялі. Але ўсё ж такі я заклікаю ну как бы вельмі насцярожана ставіцца і рэзка рэагаваць у сэнсе там грамадскіх дзеянняў на такого кшталту захады у Лукашэнку ну здаць беларускі суверэнітэт у абмен на тое, каб працягнуць яшчэ колькі гадоў пры ўладзе. Дзякуй вялікі. Андрэй Егораў, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і яе прамовы. Што рабіць, як рэагаваць, вам выбіраць на ўсё тое, што прапануе беларускі рэжым.